Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай залі. Працягваю распавядаць шматсерыйны фантастычны аповед пад назвай чалавечы фактар. Сёння будзе частка 3. І перад тым, як мы пачнем, нагадваю вам падпісацца на мой канал у выпадку, калі вы яшчэ не падпісаліся. А таксама цісніце падабайкі і пішыце каментары. Нават калі вам нешта не падабаецца, ўсё адно пішыце. Мне будзе цікава пазнаёміцца з вашай думкай. Паехалі! Гісторыя першая. Дзесьці на прасторы еўразійскага кантыненту. Умоўна нашыя дні. Палкоўнік сустрэў Іванова цёплую усмешкаю і паціснуў хлопцу руку, якую той па вымуштраванай звычцы цягнуў да ілба. «Тут у нас усё крыху па-іншаму», — усміхаўся палкоўнік. «Звыкнеш пакрысе. Слухайся Раскосава, ён у мяне адзін з лепшых. Калі спрацуецеся, дык усё будзе добра. У нас тут самае шакаляднае месца». Палкоўнік засмяяўся, падміргнуў і ляпнуў Іванова па плячы. Хлопец ненатуральна усміхнуўся ў адказ. «Усё яшчэ нейкі хмурны», — заўважыў палкоўнік і паглядзеў на Раскосава. «Ён з суворага кадзецкага корпусу, спадару палкоўніку», — адказаў той. «Адтуль выходзяць вельмі суровыя хлопцы». Палкоўнік з Раскосавым засмяяліся, але мякка, па-добраму, без здзеклівасці, з якой сустрэлі Іванова ахоўнікі на ўваходзе. Потым палкоўнік аддаў прыказ ісці на 4-й паверх і трымаць зялёныя дзверы. «Ёсць, таварыш палкоўнік», — цвёрда і ўпершыню сур'ёзна адказаў Раскосаў і павёў Іванова за сабой. Амаль да 4-й гадзіны пасля апоўдні Іваноў разам з напарнікам трымалі зялёныя дзверы. Папросту стаялі перад уваходам у залю пасаджэнняў. З залі чуліся галасы, часам яны выбухалі гучным смехам, інадзі сварыліся, але ў асноўным ціха нешта абмяркоўвалі. Размаўляць паміж сабой падчас працы напарнікам не дазвалялася, таму Іваноў мімаволі паглыбляўся ў свае думкі. Хлопец усё яшчэ быў пад моцным уражаннем ад правілаў Чырвонага дому і зносін паміж мясцовымі службоўцамі. Лейтэнант перабіраў у памяці ўспаміны падчас працы ў камітэце бяспекі і гады свайго доўгага навучання. Увесь свет тады, падавалася Іванову, быў у змове з маткай і айчымам, каб стварыць для хлопца невыносныя ўмовы існавання. Жарты, здзекі, знявага, абраза. Падлеткам Іваноў спрабаваў абараняць сябе і біўся з крыўднікамі. Але яны пераадольвалі яго, да яшчэ і настаўнікі, нібы таксама былі ў змове, каралі толькі Іванова. Але ён пасля чарговага выгавару атрымаў па шыі яшчэ і ад маткі, то здаўся на волю лёсу. Яго калолі, даймалі, смяяліся з яго, а Іваноў моўчкі прыглынаў абразу і паціху працаваў. Можа, таму ён зрабіўся гэтакім дзёрганым, задумліва ўздыхаў хлопец, разглядаючы прыгожы і складаны ўзор на паркеце. Дарослы чалавек, можна сказаць мужчына, але кожны свой рух, які Іваноў робіць з надзеяй, як мага менш звярнуць да сябе ўвагі, выглядае няўклюдна. Ён абавязкова нешта зачэпіць, уроніць, спатыкнецца, заваліцца, чым, безумоўна, выклікае ўсеагульную ўвагу. Ды вось ён гарачы прыклад. Іваноў з мноства кашуль абраў менавіта тую, у якой адрываецца гузік. І гэта драбяза для звычайнага чалавека. Але Іваноў адчуваў, як гузік пры кожным руху стукае па руцэ, і разумеў, што заўсёдная нязграбнасць зноў дапаможа яму вызначыцца. І служба ў Чырвоным доме хутка скончыцца. Але, можа, не ўсё так дрэнна? Цяжка ўздыхаў Іваноў, намагаючыся скінуць сумныя думкі. Можа, ўсё ж цяпер усё зменіцца? Хто б мог падумаць, здзіўляўся ў подумках лейтэнант, што ў Чырвоным доме, самым ахоўным месцы ва ўсяе вялізнай краіне, працуюць такія цёплыя і добрыя людзі. І яны, безумоўна, вельмі сур'ёзныя, але ставяцца з павагай адзін да аднаго. Без чвэрці на 4 перад пакой зялёнай залі паднялося 2 пары службоўцаў. Першыя 2 пасталі на ўваходзе, а другія прыкладна пасярэдзіне, паміж першымі і Івановым з Раскосавым. Дзверы зялёнай залі адчыніліся, выпусціўшы 8 чалавек. Службоўцы суправаджалі гасцей Чырвонага дома, якія, пакуль крочылі паперад пакоі, ціха размаўлялі адзін з адным на замежнай мове. Іванову падалося, што на ангельскай. Госці хутка схаваліся за выхаднымі дзвярыма, і ў перадпакоі з'явіўся палкоўнік. З каменным тварам ён хутка прайшоў паўз Іванова і Раскосава ў зялёную залю, звярнуўся да спадара прэзідэнта, атрымаў загад і выйшаў вонкі. «Пакуль адпачывайце, хлопцы», — сказаў палкоўнік Раскосаву і зачыніў дзверы залі. «Ёсць, спадару палкоўніку», — адказаў Раскосаў. Ён кіўнуў галавой Іванову, і яны пайшлі.
Ты малайчына, добра трымаешся, заўважыў Раскосаў, папіваючы каву пасля сытнага абеду. Толькі надта часта і гучна ўздыхаеш, засмяяўся ён. Пра што ты такое ў сваёй галаве думаеш? Іваноў скрывіўся ў ненатуральнай усмешцы і паціснуў плячыма. Цяжкае жыццё? Спытаў Раскосаў. Ну то вядома, нічога, хлопча, ўсё зменіцца. Я вось прыкладам на працы, калі стаю, мару пра свой дом. Хутка ўжо пачну будаваць, бо надоечы атрымаў дазвол. Ажно рукі чэшуцца, так хочацца іх палокці ў бетон, у сумесь, у цэглу, эх! Раскосаў патрос кулакамі. Калі захочаш, прыходзь потым на маю будоўлю. Можа, што дапаможаш мне, ці так проста. Гэта ж сапраўдная мужчынская справа пабудаваць дом для сябе і сваёй сям'і. Потым дрэвы пасаджу, можа, сыноў нараджаю. Раскосаў шырока раскрыўшы рот, засмяяўся. Жонку толькі адшукаць трэба дзесьці, а гэта справа нялёгкая, брат, ой, нялёгкая. Раскосаў цяжка ўздыхнуў. Глядзі, ужо як ты пачаў дыхаць, засмяяўся ён. Але ты гэта спыняй. На працы альбо нейтральны, альбо пазітыўны. Раскосаў ляпнуў Іванова па плячы. У сталовую прыбег сакратар і выклікаў напарнікаў да палкоўніка. Чаму ніхто не карыстаецца рацыямі? Спытаў Іваноў шэптам, пакуль яны падымаліся па сходах. Правіла такое тут, кінуў Раскосаў, падумаў і паўшэптам працягнуў. Кажуць, спадар прэзідэнт не любіць гукі, які ўтварае радыёсувязь і самі апараты. Але на маю думку, у чырвоным доме кожны пакой мае тоўстую браню, таму сігналь папросту не пройдзе. Палкоўнік сустрэў хлопцаў на выхадзе са свайго кабінета. Апрануты ў паліто, ён кудысьці спяшаўся. Зараз жа ідзяце на паверх Д ў авальную залю. Становішча звышсакрэтнае. Таму што б там не адбывалася, вы, саколікі мае, нічога не чуеце, нічога не бачыце. Потым праверу вас. Вясёлы Раскосаў зрабіўся сур'ёзным. Круглы твар быццам скруглеў яшчэ больш, а вузкія вочы заўважна павялічыліся. Ты чуў палкоўніка, ні слова, ні гука, сказаў ён сур'ёзна і павёў Іванова за сабой. Паверх Д знаходзіўся пад зямлёй і па глыбіні адпавядаў 5-му паверху. Раскосаў пагрукаў у высокія драўляныя дзверы, і з іх паказалася галава намесніка палкоўніка. Галава кінула шэптам «Заходзьце», прыказала трымаць дзверы ўнутры, паўтарыла загад палкоўніка і сышла прэч. Пакой авальнай формы меў багаты інтэр'ер. Сцены аздабляліся чырвоным дрэвам і маляванымі шпалерамі з аксамітавымі ўстаўкамі. У глыбіні перад шафамі стаяў вялізны цяжкі стол, абабіты зялёным сукном, і таксама авальныя формы. З увагнутага боку стаяла шыкоўнае крэсла з высокай спінкай і падлакотнікамі. Крыху правей на стале знаходзіўся камп'ютар, а перад ім невялічкае простае крэсла. Уздоўж выгнутага бока стала былі расстаўлены яшчэ 5 крэслаў, драўляных і аздобленых сукном у колер стала. Хутка ў пакоі пачалі збірацца госці, спрэс-міністры і важныя спадары краіны. Перад камп'ютарам размясціўся невысокі худзенькі сакратар. Усе моўчкі чакалі. Нарэшце з дзвярэй, замаскаваных пад шафу, выйшаў спадар-прэзідэнт. Госці падскочылі з крэслаў і пакланіліся. Прэзідэнт нядбайна кіўнуў ім і заняў сваё месца. Пачалося пасяджэнне. Пэўны час лейтэнант Іваноў зачаравана глядзеў на спадара прэзідэнта. Агаломшаны гэтакую блізкасцю да куміра ўсяе краіны, хлопец нават нічога не чуў, а толькі назіраў, як той уважліва слухае сваіх міністраў. Часам ківае, а часам усміхаецца аднымі вуснамі. Зрэдку прэзідэнт паварочваў галаву да сакратара і нешта ціха казаў таму. Праз некалькі гадзін у дзверы зайшлі прыгожыя высокія дзяўчыны ў касцюмах з доўгімі спадніцамі. Яны прывезлі цялежку са стравамі і хутка сервавалі зялёны стол. Міністры працягнулі размову за вячэрай. Прайшло яшчэ колькі часу. Адзін з міністраў ляпнуў сябе па каленях і прагрукатаў раскацістым голасам. «Паліць, ахвота! Не мае больш моцы!» Астатнія зарагаталі і ўсе разам падняліся ды выйшлі. Нават сакратар. Спадар-прэзідэнт праводзіў міністраў позіркам невялічкіх вачэй, блізка пасаджаных да носа, і быццам толькі цяпер заўважыў службоўцаў. «Хлопцы, хадзіце пачастуйцеся!» ветліва прамовіў спадар-прэзідэнт. «Не саромейцеся, хутчэй давайце, пакуль трыгладзіты мае не вярнуліся». Ён ласкава, амаль па-бацькоўску паглядзеў на службоўцаў і усміхнуўся куточкамі вуснаў, падняўся і выйшаў у свае сакрэтныя дзверы. Напарнікі памарудзілі крыху. Іваноў спалохана і адначасова з захапленнем глядзеў на Раскосава. Той шырока усміхнуўся і падміргнуў лейтэнанту. «Вось гэта, дружа, сапраўдная ўдача. Сам спадар-прэзідэнт частуе нас». Раскосаў махнуў рукой напарніку і ў некалькі вялізных крокаў падышоў да стала. На паўпустыя талеркі прапанавалі службоўцам прыгожа аформленыя закускі, сэндвічы з мясам, з птушкай, фрукты і слодычы. Іваноў абвёў позіркам стол і заўважыў лусцікі з чырвонай рыбай і чорнай ікрой.
Талерка з далікатэсамі, пра якія ён толькі марыў, стаяла на прэзідэнцкім баку стала і дацягнуцца было складана. Іванов абышоў стол, схапіў лусцік і запхаў у рот. «Якая ж то смаката!» – падумалася яму. «І мне перадай!» – пачуўся голас Раскосава. Лейтенант спахапіўся і расплюшчыў вочы. «Гэта невымоўна смачна!» – сказаў ён і працягнуў талерку напарніку. У пакой увайшоў палкоўнік. Сунуўшы бровы, ён паглядзеў на сваіх падначаленых, наблізіўся і строга спытаў: «Хто дазволіў?» Напарнікі толькі замычалі ў адказ, не раскрываючы поўныя раты. Палкоўнік усміхнуўся і скамандаваў: «Вольна, все добра, я ведаю. Спадар прэзідэнт любіць частаваць сваіх верных службоўцаў. Ну а ты, лейтенант Іванов, як табе на новым месцы?» Хлопец выпрастаўся па стойцы смірна, праглынуў лусцік і адказаў: «Усё добра, таварыш палкоўнік, дзякую. Смешны ты такі, малады, але адданы службе, адказны». Палкоўнік задаволена паківаў. «Гэта вельмі добра, мне падабаецца». Ён пацягнуўся цераз стол і моцна патрос Іванова за руку. Колькі чалавек можа адчуць радасці ад добрых і цёплых словаў. Бязмежнае шчасце ахутала Іванова ў той момант. «Хоць бы так было заўсёды», – падумаў пра сябе Іванов, а ўслых прамовіў: «Дзякую за давер, таварыш палкоўнік». Той яшчэ раз моцна трасянуў руку лейтенанта, адпусціў і прайшоў у дзверы гаспадара прэзідэнта. І падавалася, нібы ўсё добра, але тонкі гук, мяккі грукат, нібы штосьці ўпала, прарэзаў слых Іванова. Ап'янелы новым для сябе пачуццём радасці, хлопец не адразу зразумеў. Ён апусціў позірк. Гузік зрэшты рэшт адарваўся з рукава кашулі і цяпер ляжаў маленькім белым колам на цёмнай клавішы «Enter», як поўны месяц на чорным аксаміце небасхілу. Лейтенант запанікаваў. Рукі па-здрадніцку задрыжалі і змакрэлі. Пачуўся голас палкоўніка, які вяртаўся з пакою спадара прэзідэнта. Хлопец расхваляваўся, хуткім рухам схапіў гузік і схаваў у кішэню. Тут на экране камп'ютара ўспыхнула акенца з тэкстам. Пісьмо паспяхова адпраўлена. Падзея не засталася незаўважнай Раскосавым. Той нахіліўся і паглядзеў на экран. Потым перавёў позірк на напарніка. «Што ты зрабіў?» Іванов паматаў галавой. «Нічога, гузік толькі». Раскосаў махнуў рукой. «Давай, хуценька вяртаемся». Ён запхаў у рот яшчэ адну мясную закуску і пацягнуў Іванова да дзвярэй. Палкоўнік выйшаў ад прэзідэнта, кіўнуў службоўцам і пакінуў авальны пакой. Раскосаў пражываў далікатэс і шэптам нагадаў Іванову: «Стаім і робім выгляд, што нас тут няма». Гісторыя другая. Недзе ў цэнтральнай частцы Беларусі. Ад першай гісторыі прайшло прыкладна 150-200 гадоў. Спёка пакрысе сыходзіла. Вільготнае паветра ў цяні дубоў ды вязаў поўнілася водарам скошанай травы, кветак шыпшыны і язміну. На прыступках Кальвіна, невялічкага старажытнага збора з вежай ды званіцай, рабіліся апошнія прыгатаванні. Служкі вынеслі святыя палотны і ўсталявалі іх радком на трыногах. На палотны нельга глядзець бясконца, таму іх звычайна трымалі накрытымі белым покрывам, пакуль не прыйдзе час службы. З левага боку на прыступках невялічкі хор маладзёнаў спяваў слаўныя песні ў імя рады старэйшын і багоў. З правага боку служкі запалілі агонь у жароўні і побач на прыступках пасцялілі дываны ды падушкі. Доўгія рады лавак пакрысе запаўняліся жыхарамі селішча Слаўе з маленькай літары. З Кальвіна выйшаў правадыр Лёкса. Ён рухаўся павольна, прытрымліваючы рукамі доўгую сукню. Галаву з доўгім сівым валоссем, старанна зачасаным за спіну, Лёкса трымаў крыху закінутай і аглядаў верную паству сваю скрозь напаўзаплюшчаныя вочы. Ён падышоў да алтара, на палічцы якога ўжо ляжала ягоная кніга ісцін, і раскрыў яе на неабходныя старонцы. Правадыр узняў правую руку, і хор заціх. Таксама сціхлі і жыхары селішча. Шматлікія твары трымцелі радаснымі святочнымі усмешкамі. Служба пачалася. І, як заўсёды, яна пачалася з хвіліны абсалютнага маўчання. Толькі трэск полымя ў жароўні і ўсхваляванае дыханне жыхароў Слаўя. Праз хвіліну са званіцы вырваўся ўрачысты звон. Тройчы бразнуў і змоўк. Ягонае рэха колькі часу яшчэ лунала ў паветры. З Кальвіна выйшлі старэйшыны рады, 3 жанчыны, захутаныя ў доўгія шматслойныя балахоны з белага ільну. Галовы і твары іх былі шчыльна закрытыя хусткамі, і толькі вочы з урачыстаю самавітасцю глядзелі проста перад сабой. Яны прайшлі да свайго месца перад агнём і селі ў падушках. Лёкса звярнуўся да жанчын.
Шаноўныя, глыбока паважаныя старэйшыны апошняга прыстанку чалавецтва, няхай багі напраўляюць вас, кіруюць вамі і дзеляцца з намі сваёй мудрасцю цераз вас. Віват! Віват! Ахвотна адазвалася паства. Сёння мы пачнем службу з ушанавання памяці старэйшыны Анці, якую багі забралі да сябе на мінулым тыдні за яе чыстае і святое жыццё, за дабрыню, якою Анця дзялілася з дзецьмі сваімі ды ўсіма намі. Цяпер яна, святая Анця, будзе часткай нашага Божага дома. Адзін са служак вынес у руках невялічкае палатно, адгарнуў покрыва і паказаў пастве партрэт старэйшыны Анці. «Зусім не падобная на сябе», – заўважыла Дарота, нахіліўшыся да Мары. Тая згодна паківала, прытрымліваючы хустку рукой. Дарота з агідай глядзела на партрэт поўнымі слёз вачмі. Яна сутаргава зглынула і працягнула. Быццам сказіўшы яе твар, Анця будзе больш падобна да тых мерзотных багоў. Мара абхапіла сяброўку за плечы і прытуліла да сябе, каб суцешыць яе сэрца, што смуткуе па любімай цётачцы. Служкі ўсталявалі партрэт святой Анці на трыногу і адышлі ў бок. Правадыр падняў правую руку і пралунаў трывожны звон. У ягоным рэхі Лёкса пачаў першую частку служэння. «Ушануем памяць нашых праайцоў, якія цаною свайго жыцця збераглі апошні куточак, у якім змог захавацца чалавек, пусціць свае карані і новыя парасткі». Паства паднялася з месца, узняла рукі дагары і тройчы праспявала віват. «Продкі нашыя былі мудрацы», – працягнуў правадыр пявучым голасам. І аднойчы, калі пагроза ўсяе планеце прыйшла звонку, у выглядзе касмічных караблёў, што ляцелі на зямлю з неба. У гэты момант служка падышоў да першага палатна і скінуў з яго покрыва. На заліты сонечным святлом шкляны горад ляцелі палаючыя агнём фігуры. Некаторыя нагадвалі сабой бліскучыя цыліндры, а іншыя былі падобны на бабачак і птушак. Па радах гледачоў прабегла шчырае ўсхваляванне, як абавязковая частка служэння. Лёкса працягваў. «Нашыя мудрыя продкі вырашылі сустрэць невядомых ворагаў сустрэчным полымем. Яны пабудавалі самыя вялізныя бомбы, на якія былі толькі здольныя, і цаной асабістага жыцця падпалілі іх». Голас правадыра пакрысе гучнеў і рабіўся ўрачыста радасным. «Яркае святло апаліла вочы ворагам, але і людзям також. Гучны выбух, ці як мы яго цяпер называем вялікі бум, пралунаў над зямлёю, а пасля па ўсяе планеце з'явіліся вялікія ядзерныя грыбы. Яны, як чароўныя здані, захапілі караблі ворагаў і развеялі попелам па зямлі, абараніўшы чалавецтва ад захопу і заняволення». Служка сцягнуў покрыва, адкрыўшы другое палатно. На яго пярэднім пляне невядомы мастак намаляваў старажытныя гарады, адметныя рысы кожнага, такія як шкляныя хмарачосы, рознакаляровыя вежы з гадзіннікамі, выцінанкавыя башні з металу і іншыя. На другім пляне карціны майстра намаляваў некалькі пылавых слупоў характэрнай формы. Паства зноў паднялася і тройчы праспявала віват. Лёкса прамакнуў твар хусцінкай і працягнуў засмучаным глухім голасам. «Зямля гарэла, зямля мёрзла, зямля памірала, а разам з ёй і дзеці яе, чалавекі. І ўсё ж маці зямля знайшла ў сабе моц і захавала адзіны чароўны куточак, у якім змагла выратаваць жменьку апошніх людзей». Правадыр акінуў поглядам сваю паству і шырока ўсміхнуўся. Служка зняў покрыва з чарговага палатна, на якім некалькі чалавек туліліся да кастра. За імі высіўся зялёнай сцяной лес, і дзесьці ў баку тырчала шыльда з назвай «Слаўе» з маленькай літары. «Гэта былі нашыя матулі і бацькі. Віват ім!» – выгукнуў Лёкса, і паства слухмяна заспявала сваё віват у адказ. Прыхаджане лікавалі, апладавалі і свісталі. Фанатычная радасць ахапіла іх, людзі паднімаліся з месцаў, абдымаліся і цалаваліся. Так яны славілі сваіх бацькоў, што нарадзіліся ў вялікім выбухным агні і попеле. Сонейка, хаваючыся за высокімі дрэвамі, раскідвала рудыя стужкі і плямы святла па тварах паствы. Ад гэтага служба падавалася яшчэ больш святочнай. Правадыр Лёкса пачакаў некалькі хвілін, любуючыся карцінаю вернае паствы, потым узняў правую руку і пралунаў звон. Лёкса абвёў слухачоў занепакойным позіркам і працягнуў нізкім павучальным голасам, нібы намагаючыся перасцерагчы іх.
Але жыццё нашых бацькоў і нашае також не заўсёды было лёгкім. Небяспека дагэтуль знаходзіцца побач з нашым амаль што райскім куточкам. Паства ўсхвалявана задыхала і напружыла слых, рыхтуючыся да самага жудаснага моманту службы. Першыя жыхары Слаўя пакінулі наступным пакаленням зарок, грукатаў голас правадыра. Які ані ў якім разе нельга парушаць. Лёкса патрос указальным пальцам, як заўсёды зрабіў паўзу, нахіліўся корпусам наперад і, аддзяляючы слова адно ад аднаго, прамовіў: «Нельга хадзіць у горад». Служка адкрыў палатно з разбураным горадам. Лініі выглядалі недакладнымі, размытымі, нібы мастак правёў рукой па яшчэ свежых фарбах, а пасярэдзіне чырвонымі літарамі напісаў «Радыяцыя». Так, з 2 літарамі «Р». Сярод прыхажан праляцеў напужаны вокліч. Некаторыя прычыталі, старыя пачалі прамаўляць пацеры. «Так, мае паважаныя слаўцы», – паківаў галавой правадыр, – «у гарадах пасяліўся страшны д'ябал радыяцыя». «Як нашыя бацькі даведаліся пра гэтае? Цаной сваіх жыццяў!» – зароў Лёкса. Калі шмат хто не вярнуўся з гарадоў, нашыя бацькі зразумелі, што радыяцыя – гэта не казкі для дзяцей, гэта страшны дэман, які спакушае чалавека, а потым раз'ядае яго і знішчае. Лаўрусь паглядзеў на Дароту, якая закрывала твар далонню, каб не было бачна яе ўсмешкі. Сябры пераглянуліся і ціха захіхікалі. За алтаром зноў сабраўся хор. Дзеці і падлеткі спявалі пра сапакусніка радыяцыю, якога багі калісьці выгналі за неслухмянасць са свайго чароўнага вострава Ласа-Ламас. Пра тое, як дэман блукаў па зямлі, абзавёўся прыспешнікамі са страшнымі імёнамі Махдона ды Буржыкін. І разам яны пасяліліся ў закінутым горадзе. Хор скончыў, а служка зняў покрыва з апошняга палатна. Крыху пажоўклая карціна паказвала прыхаджанам вуліцу шэрага горада. На будынку свяціўся надпіс, зроблены чужой мовай «Макдональдс». А побач взяла рознакаляровая шыльда «Бургер Кінг». І там перад назвамі стаялі доўгія чэргі. Сярод слухачоў прабег усхваляваны шэпат. Асабліва чулівыя зноў пачалі маліцца. Правадыр любіў гэты момант. Ён крыважэрна ўсміхнуўся і працягнуў, паказваючы пальцам на палатно: «Нячыстыя! Яны вабяць моладзь разнастайнымі прысмакамі, захопліваюць іхны розум, гіпнатызуюць і забіваюць. Дэман радыяцыя хоча знішчыць нас, апошняе чалавецтва, бо сэрца ягонае палае прагай помсты. Так, радыяцыя хоча адпомсціць багам, якім мы служым і якія дапамагаюць нам выжываць». Сябры тым часам больш ужо не маглі стрымлівацца і ўчацвярох рассмяяліся ў голас. Тонкі галасок Мары праляцеў над галовамі здзеклівай абразай над багамі, паствай і традыцыямі. Правадыр знерухоміў і ўздзіўлена ўглядаўся ў нахабную моладзь. За 40 гадоў ягонае працы ўпершыню нехта дазволіў сабе гэтакія паводзіны. Лёкса расхваляваўся і агледзеўся на старэйшын. З праведным гневам у вачах жанчыны глядзелі на падлеткаў. Адна з іх прамовіла глухім голасам: «Няхай дзеці выйдуць і распавядуць усім нам, што смешнага яны знайшлі ў тае небяспецы, якая чакае на нас за высокім лесам». Мара з Даротай пераглянуліся. «Гэта наш шанец», – прашапталі дзяўчыны. Сябры падняліся, прайшлі паміж радамі і ўсталі перад алтаром.